дзвонок вясёлы. Цвітуть усмешки, кветки, сустрэчы. Успомнила. Сустрэчы шчырай Светкі, святочны ўздым наўкола. Дзень добры, школа. Здаецца, нядрэнна, зусім нядрэнна вывучыла. Трэба яшчэ разочак. Як голас школы звініць звонок вясёлы. Цвітуць усмешки, кветкі. Цвітуць усмешки, кветкі. Сустрэчы шчырай Светкі, святочны ўздым наўкола. Дзень добры, школа. Кася, ты малайчына. Кася, якая школа? Что ты такое говоришь? Привітанне, Лесик. Привитание, Кася, привитание. Ну, рассказывай, что тебе не подобается. А у тебя есть календарик? Ну, вось же ён. Вот. Так. Середа 23 жніўня. Ну, чего глядишь? Ты 23 ж. Ну? Жніўня. А при чым тут школа? Як при чым? Хутка ўжо дзеці ў школу пойдуць. Ну так. Вось я да падзеі і рыхтуюся, выступаць буду. Дзе? Ну, у якой-небудзь школе. А тебе запросили? Пакуль не. Але запросяць, не сумнявайся. І я вось так прыгожа, адыдзіся, прыгожа выйду да мікрафона. Раз, два, три, чотири. Нет, ці можа лепей вось так? Ну, Лесик, як тобі? Пригожа. Лесик, ты неяк зусім няўважліва глядзеў. Давай яшчэ раз. Лесик, глядзі толькі на мяне, я пачынаю. Кася, почакай хвилиночку. У мяне прапанова. Ну, якая, Лесик, прапанова? А давай паглядзім мультфільм. А у цябе, Лесічак, часам выдатныя прапановы бываюць. Вядома ж, я пагляджу мультфільм з задавальненнем. І хлопчыкі і дзяўчынкі таксама з задавальненнем. Тады давай хутчэй глядзець. Кася, поглядзі, якія бываюць дрэвы. Кася, ну поглядзі, ты такіх дрэў ніколі не бачыла. Ой, гэта ж трэба, такі ствол, неверагодна. Вось сюды, поглядзі. Я табе зараз скажу, што гэта. Гэта, Кася, возера з ружовай вадой. Кася! Чаго крычыш? Ты мяне не слухаеш і не глядзіш у кнігу, а тут столькі ўсяго цікавага. Лесик, ты мне перашкодзіў. Што я перашкодзіў? Спаць табе? Не спаць, а марыць. Марыць? А пра што ты марыла? Пра прыгожы партфельчык. На што ён табе? Як на што? Трэба! Надакучыла мне дома сядзець. Пайду ў верасні ў школу. Толькі... Чаго ты засумавала? Партфельчыка ў мяне прыгожага няма. А як я без яго? Без яго ніяк. А мне не важна, які ў мяне партфель. Які ёсць, такім і пайду. Ты таксама сабраўся ў школу? Так, з табой. І зараз я прынясу ўсё, што ў мяне для школы падрыхтавана. І я! Пабеглі! Усё. Вось гэта хутка. О, Вара, прывітанне! Прывітанне. А цяпер раскажыце, што гэта быў за забег. Гэта мы ў школу збіраемся. Вось яно што. Значыць, у школу вырашылі. Ага. Вельмі нам у школу хочацца. Вельмі хочацца вучыцца. Добра, тады пачнём зараз жа. Вара, ты што? За канікулы забылася, што заняткі ў школах пачынаюцца ў верасні. Ну, вядома ж, я пра гэта не забылася. Але ж вам я прапаную сесці за парту зараз жа. Чаго чакаць?
Ну, ми яшчэ пагуляць хочам. Отпочить як слід, сил набраться. Ех ви, вучні. Але ж школи яшчэ не працуюць. Ти жартую, я жартую. Да пачатку заняткаў засталося яшчэ некалькі дзён. Трэба іх правесці цікава і весела, так? Так! Тады давайте глядзець мультфільм. Давайте! А дзе Вара? Не ведаю, може, одна сховалася? Можа, яна так з намі пагуляць вырашыла? Вара! Вара! Ты дзе? Где? Паштальона Вару выкликали? Выкликали! І он тут як тут. І з пісьмом! А як же? Я паштальон, які приносить вам вельмі цікавыя пісьмы. А гэта ліст ад каго? А гэты ліст мы атрымалі з горада Новапавыска ад Алёны Маісеевай. Прывітанне, Алёна! Алёна вельмі хоча нас пазнаёміць і ўсіх прыхільнікаў добраранка са сваім сабачкам, якога завуць Рекс. Классное імя, мужное. Так. Алёна вельмі любіць гуляць са сваім сабачкам. І робіць яна гэта абавязкова ўвечары і раніцай, а на канікулах яшчэ і ўдзень. Малайчына! Згодная. Алёнкін Рекс ведае шмат каманд. Ён нават можа прынесці сумачку яго маленькай гаспадыні. Ого! Алёна, перадавай прывітанне свайму сябру. І мы дзякуем табе за пісьмо. Так, хлопчики и девчонки, пишите и вы нам. Рассказывайте, як вам отпочивается и як вы до школы рыхтуетесь. Давайте нагадаем наш адрес. 220 807, город Минск, улица Макаёнка, 9, программа «Доброранок». Ну, а зараз... Мультфильм! Ну что, нам трэба развітвацца. Ужо! Так, час нашу сустрэчу выйшаў. Жадаем усім выдатнага дня. А мы з вами хутка сустрэнемся зранку у нашым Добраранку! До сустрэчы!